прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 32-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю. Паводле святого Людвіка Марыя Гриньона де Монфора. Жадаю пазнаць і полюбіць Езуса Хрыста ў целаўлёную мудрасць. Езус учыніў вялікі дар, каб застацца сярод нас. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Богадар, жыцця, крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і цела нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэння грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну уваскрэслам. Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З першага лісту святого апостола Павла да Карынцянаў 11 раздзел з 23 па 26 вершы. Я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, калі быў выданы, узяў хлеб. Узнёс падзяку, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх, кажучы: «Гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе». З кнігі святого Людвіка де Монфора «Любоў з прадвечнай мудрасці». Жадаючы з аднаго боку паказаць сваю любоў да чалавека і памерці замест яго, каб уратаваць, і не жадаючы з іншага боку рашыцца на тое, каб пакінуць чалавека, яна знаходзіць цудоўную таямніцу, каб памерці і жыць адначасова, а таксама застацца з чалавекам да канца часоў. Гэта поўнае любові ўстанаўленне Эўхарыстыі. Божая любоў не хаваецца ў з'яне брыльянтаў альбо іншых каштоўных камянёў. І ўсё гэта таму, што яна не жадае толькі вонкава прыбываць з чалавекам, але яна хаваецца пад выглядам маленькага кавалка хлеба, які з'яўляецца звычайным харчаваннем чалавека, каб спажытая чалавекам яна магла ўвайсці ў яго сэрца і скаштаваць яго слодыч. О, спрадвечная мудрасць! О, непараўнальна мудры Бог! Ты шчодра корміш прагненні чалавека. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Добром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен.
Цяпер запрашаю памаліцца святы ружанец. Можна памаліцца давольную частку. Учыніць гэта можам адразу пасля заканчэння гэтага разважання альбо у давольнай хвіліне, больш выгаднай на працягу дня. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.